Евангелие паводле Мацвея. Езус сказаў сваім вучням: «Калі зграшыць супраць цябе брат твой, пайдзі і дакары яго сам-насам. Калі паслухаецца цябе, то ты здабыў свайго брата. Калі ж не паслухаецца, вазьмі з сабою яшчэ аднаго ці двух, каб вуснамі 2 ці 3 сведкаў пацвердзілася кожнае слова. Калі ж не паслухаецца іх, скажы касцёлу. А калі і касцёла не паслухаецца, то няхай ён будзе для цябе як язычнік і мытнік. Сапраўды кажу вам, што вы звяжаце на зямлі, тое будзе звязана ў небе, і што развяжаце на зямлі, тое будзе развязана ў небе. Сапраўды таксама кажу вам, што калі 2 з вас на зямлі згодна прасілі б аб чым-небудзь, то станецца ім ад Айца майго, які ў нябёсах. Бо дзе 2 ці 3 сабраліся ў імя маё, там я ёсць сярод іх».